Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і як звычайна мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Ну, фактычна ўжо традыцыяй стала, ўжо варта ўжо казаць пра рэгулярнасць фактычна нашых сустрэчаў з Артёмом Бруханом, які звычайна прыходзіць менавіта вось па пятніцах і звычайна пасля Кныровіча, свайго калегі, заклятага калегі па каардынацыйнай радзе. Тым не менш, ўсё ж таки рады вітаць у нас у студыі намесніка прадстаўніка па транзіце ўлады аб'яднанага пераходнага кабінета і намесніка кіраўніка народнага антыкрызіснага ўпраўлення, сябра каардынацыйнай рады Артём Брухан. Прывітанне, Артём. Прывітанне, Зміцер. Прывітанне, гледачы і слухачы. Вот так. Так, давайте, гледачы і слухачы, для самага пачатку, пакуль не забыўся, нагадаем усім, каб вы подписываліся. Ну, найперш подписывайтеся на сацыяльныя сеткі Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, каардынацыйнай рады, ну і так, что еще? Аб'яднанага пераходнага кабінета. То есть тыя структуры, да якіх Артём мае дачыненне, у якіх працуе, супрацоўнічае, ну і каб сачыць і што гэтыя структуры робяць, і ён канкрэтна ў гэтых структурах таксама. Подписывайтеся і сачыце. Ну і безумоўна не забывайцеся пра YouTube канал Еўрарады і наш новы YouTube канал Навокал. Подписывайте, ставьте свои падабаечкі, націскайце на званочак, каб не пропускать наши стрымы. Ну і безумоўна расширвайте, калі для вас гэта бяспечна. Слухайте, там вот у нас у опісанні нашага Ютуба ёсць шэраг праектаў, ініцыятыў, якім патрэбная дапамога, і мы лічым, што на іх варта вам звярнуць увагу. Падтрымліваць ці не, данаціць ці не, пералічваць 1,5% сваіх падаткаў ці не, вам вырашаць. Але, калі ласка, звярніце увагу, там у нас ёсць все ж таки як і збор на летнік для дзяцей палітвязняў, так і збор для тых, хто пацярпеў ад рэжыма, ну і, скажем, на новы альбом вольнага хора і шэраг іншых. Калі ласка, ёсць магчымасць, зайдзіце, паглядзіце, пачытайце і, калі жадаеце, падтрымайце. Мы будзем удзячныя. Таму дзякуй вялікі ўсім яшчэ раз, Артём, прывітанне, і хацеў бы, ну, па традыцыі звярнуцца да вашага бэкграунда чынавенскага, і хацеў бы, ну, как бы прыгадаць, можа, давайте, мне цікава ўсё ж таки вось ваш досвед, каб вы тут як былы чыноўнік, ну, как бы паспрабавалі патлумачыць, як гэта ўспрымаецца гэтай катэгорыяй беларускага грамадства. Але пачну я з учорашніх, як это любіць пісаць тэлеграм-канал Пул Першага, кадравы дзень быў такі вялікі кадравы дзень. Ну і мы там чакаем кадравы дзень у цэлага чалавека, які лічыць сябе кіраўніком краіны, еўрапейскай краіны, не далёка не малой па сваіх маштабах, ну, как бы так, значная нібыта асоба. І я чытаю пра прызначэнні, ну, как бы такие: председатель Драгичинского районного исполнительного комитета, председатель Столинского районного комитета, Кобрынского, глава администрации Советского района. Все гэта прызначаецца чалавекам, які называе сябе прэзідэнтам краіны. Я уже далей не кажу про такія прызначэнні, прокручиваю стужку, каб паглядзець там, скажем, там дырэктарам нейкага прадпрыемства. Магілёв Ліфтмаш. Вот прадпрыемства вот без прызначэння прэзідэнтам, вот, ну, яно не выжыве. Вот дырэктара сабе не знойдзе. Вот як это, што гэта? Это нормально? Як это, в принципе, чыноўнікамі ўспрымаецца вось такое? То есть нейкі раённы выканкам, і вот каб стаць кіраўніком, цябе павінен... Ну, гэта ж вертыкаль улады. Тое, што як гэта ўспрымаецца, не складана сказаць, бо все разумеюць, што ад яго рашэння залежыць іх кар'ера. Але ў сэнсе, ці гэта нармальна? Ну, конечно, ненармальна. Ну, прэзідэнт не павінен прызначаць мясцовыя ўлады, тым больш на раённым узроўні. Ну, а чаму ненармальна? Ну, вот, глядзіце, вот сочыць за ўсім. Вот сапраўдны бацька нацыі. Вот бульбу без яго не перабяруць. Ну, а вось з бульбай там пытанні ўзнікаюць у крамах. Ну, вот, можа, адвёў вочы вот на прызначэнне, пераключыўся старшынь выканкамаў, і вот вось у гэтым і пытанне. Узяўся за старшынь, бульба прапала. Вось у гэтым пытанні, што кіраўніцтва, управлення, дзяржуправлення не павінна быць ручным.
бо дзяржава гэта велізарная сістэма і прызначэнне ці сістэма павінна працаваць такім чынам, што калі нават нейкі чалавек вось заўтра яго не стала, дзяржава працягвае існаваць, не адбываецца ніякай турбулентнасці, працуюць інстытуты, працуюць не нейкія там лаяльнасць, асабістыя сувязі, а працуюць нармальныя інстытуты, якія прапісаны ў Канстытуцыі, вось, у нармальнай краіне. А ў нашай краіне, на жаль, ну вось гэта такая супер-прэзідэнцкая рэспубліка, дзе вось калі ён там прызначае сёння старшыню райвыканкама маёй роднай Брэскай вобласці, Кобрынскага, Драгічынскага і Столінскага, а заўтра спрабуе там вырашыць пытанне з бульбай у крамах, а паслязаўтра будуе саюзную дзяржаву, вось гэта ўсё вядзе да таго, што шмат што ўвогуле не працуе, амаль не працуе. Вось я бы пад санкцыі за украінскіх дзяцей папаў, дарэчы, гэта наша заслуга нашай каманды за украінскіх дзяцей, ён папаў у санкцыйны спіс. Але, вяртаючыся да тэмы, яго Путін прызначыў сваім спецпрадстаўніком пры Канстытуцыйным судзе Расійскай Федэрацыі. А вось Глазьева прызначыў дзяржсакратаром саюзнай дзяржавы. Ну, то бок, фактычна, новы чалавек, які адказвае за працэсы ў межах гэтай так званай саюзнай інтэграцыі. І вось тут мы знаходзімся раздрожжы, калі адзін мой канспіралагічны бок кажа, што гэта вельмі дрэнная навіна, з другога пункту гледжання, магчыма, мы бачым, што ад гэтай саюзнай дзяржавы трохі ад Беларусі ў межах гэтай саюзнай дзяржавы можа і адчэпіцца Пуцін. У якім сэнсе? Я вельмі хвалююся за то, што Мезенцава, які працаваў доўгі час і паслом у Беларусі, і дзяржсакратаром саюзнай дзяржавы чамусьці адправілі прадстаўніком Пуціна ў Канстытуцыйны суд Расійскай Федэрацыі. Магчыма, ён, пасля набраўшыся досведу вось гэтых інтэграцыйных працэсаў і самой інстытуцыі саюзнай дзяржавы, магчыма, ён можа накіраваны туды рыхтаваць ці то нейкі канстытуцыйны акт, ці то нейкае рашэнне Канстытуцыйнага суда Расіі, звязанага з саюзнай дзяржавай. А гэта можа быць падрыхтоўка да крока палітычнага паглынання Беларусі ў межах саюзнай дзяржавы. Ну, гэта такі дрэнны сцэнар. Ну, а іншы сцэнар, проста яго адправілі як сінекуру дасядзець там да пенсіі з добрай заробкам і нічога не рабіць. Ну, а Глазьев будзе канцэнтравацца менавіта на эканамічнай інтэграцыі, а на палітычным узроўні ўжо прынята рашэнне пакуль не рухацца далей. Ну, вось тут ёсць такая вось вілка, як кажуць, паглядзім, як будзе развівацца сітуацыя далей, але ў любым выпадку гэта цікавае. Вось гэта кадравае прызначэнне, цікавае, дарэчы. То есть яно сведчыць пра тое, што калі палітычны складнік вось гэтай умоўнай інтэграцыі яны троху пакінулі з боку, ваенная інтэграцыя фактычна завершаная, то ўзяліся за эканамічную інтэграцыю. Нібыта незаўважна так. Нам жа ж тут трэба з санкцыямі там змагацца і ўсім астатнім. Так. Калі вось у такім сэнсе, то больш на эканамічную інтэграцыю будуць акцэнт рабіць і трохі будуць спрабаваць, магчыма, прадэманстраваць, што на бліжэйшы час палітычная інтэграцыя нам пакуль не патрэбна. Яшчэ больш эканамічнай, а потым уже да палітычнай дойдзе. Ці наадварот, паскараюць працэс падрыхтоўкі ўжо нейкага дакумента, бо палітычная інтэграцыя без сапраўды, без канстытуцыйнага акта саюзнай дзяржавы складана будзе. Ці трактоўкі расійскай канстытуцыі, што можна гэта зрабіць. Наколькі это, на ваш погляд, небяспечныя працэсы? У сэнсе, у любым выпадку гэта небяспечныя для суверэнітэту Беларусі працэсы, бо вайсковы суверэнітэт мы бачым, ён страчаны, знешнепалітычны ён мінімізаваны, эканамічны суверэнітэт таксама вельмі завязаны на Расіі, і калі гэты працэс будзе працягвацца, ён будзе зноў памяншацца, то Расія можа ўплываць яшчэ больш. А за стратай гэтых трох тыпаў суверэнітэту, умоўна кажучы, наступны крок, гэта палітычная інтэграцыя, гэта будзе ўжо знішчэнне палітычнага суверэнітэту, фактычна незалежнасць. Мы не адзін раз, і я ад вас таксама не адзін раз чуў пра тое, што ў прынцыпе шмат хто з беларускіх чыноўнікаў сярэдняга, ніжэйшага звена, яны не вітаюць вось гэта паглыбленне інтэграцыі і пагрозу паглынання Беларусі Расіяй. З розных прычынаў тут можна разважаць, але вот ваши словы і іншыя таксама спікеры казалі. Відаць, відавочна ж, што гэтыя працэсы, якія адбываюцца, да гэтага і вядуць, да паглынання. І што чыноўнікі? Дзесьці будуць, я думаю, у нейкім сэнсе іх валакіціць,
як гэта можна рабіць, ці ну будуць выконваць, а што рабіць, як кажуць, бо сістэма ж так выбудавана, тыя, хто будуць незгодныя, яны будуць сыходзіць, але такіх я не думаю, што шмат засталося, але я думаю, тут яны сабе заспакойваюць у тым, што ну вось такі фармат, як зараз, яшчэ окей, а вось калі будзе ўжо палітычны, будзем блакаваць, будзем штосьці думаць, будзем там яшчэ штосьці, але у гэтым і вось небяспека гэтага такога ну пакрокавага паступовай інтэграцыі паціхеньку, што ўжо ты часам уже не бачыш, калі адбываецца сапраўдны накат на твой суверэнітэт. Вось у гэтым таксама велізарная небяспека, бо там прапаганда працуе, бо ты сам ну, не звяртаеш увагу, як адбываецца тое, што ты сваімі рукамі знішаеш суверэнітэт і незалежнасць сваёй краіны. Пытанне ад вожыка патрыёта, ну як бы ў працяг тэмы. Як можна ацаніць фігуру цяперашняга прэм'ера Турчына? Ці заўважна, што ён сапраўды мае пэўную аўтаномію альбо ўсё стабільна, як і раней? Пакуль складана сказаць, пакуль выглядае, што не, але вось тэзіс, што ён там па рэгуляванні цэн змог пераканаць Лукашэнку. Ну трэба, канешне, далей назіраць, но пакуль вось такой цалкам аўтаноміі і ці самастойнасці я не бачу. Я думаю, што ён мае на Лукашэнку можа мець у гэтым сэнсе нейкі ўплыў, сапраўды ён мог яго пераканаць у нейкіх рэчах, бо без ведама Лукашэнкі ён бы не адмяніў гэта рэгуляванне, да? То бок гэта немагчыма ўсё роўна, ці то проста яго можа досвед і ўплыў змог спрацаваць, але наколькі ён можа самастойную цалкам палітыку праводзіць, ну, пакуль не выглядае так, і ў большай ступені ўсё роўна яму не будуць здаваць у палітычным сэнсе самастойнасці. То бок ён ну прэм'ер-міністр на гаспадаркі. Гэта той чалавек, які адказвае там за эканоміку, гаспадарку, там фінансы там і так далей. Столінскі і Драгічынскі раёны узначаляць родныя браты. Гэта паказчык сістэмнага кадравага крызісу. Я таксама звярнуў на гэту увагу. Ну, я не ведаю, дарэчы, но гэта цікава, што нават не ў іншыя там вобласці. Ну, я думаю, што гэта паказчык таго, што сапраўды цяжка знайсці кіраўнікоў на такія пасады. І вось прыходзіцца ў адзін дзень, прычым прызначаць двух братоў. Гэта цікава. Для мяне гэта сапраўды я так здзівіўся. Я думаю, што нават Лукашенко там пытанне задаваў, чаго так. Ну, можа, сапраўды нікаго. Зачем обсуждать преступника Турчына? Что это дает нам? Пытается Владимир Кисляк, які патрабуе, каб мы усе эфиры, неважно с кім, але абмяркоўвалі, як мы будем восстанавливать законность в РБ в 25 году, как нам нейтрализовать бандитов. Я не ведаю, ці здольны мы ўсё ж таки вот усе эфиры по 3-4 ў дзень і так вот круглы год абмяркоўваць менавіта гэтую тэму. Ну вот ці застанецца у нас адзіным гледачом Владимир Кисляк толькі пасля гэтага, так, але тым не менш. Так, я думаю, што калі мы сапраўды как бы будзем арыентавацца толькі на Владимира, пры ўсёй павагі я бачу, ён заўжды піша каментары, такі актыўны чалавек. Ну сапраўды шмат іншых людзей не будуць гэта глядзець і слухаць. Я думаю, што ўсё ж таки мы спрабуем, каб наша аўдыторыя была шырэй. Па-другое, мы ж павінны разумець, што ўсё-таки у Беларусі адбываюцца працэсы. Так ці інакш, там адбываецца вось гэтыя кадравыя прызначэнні, там жывуць большасць беларусаў не з'ехалі з краіны, яны там жывуць, і я упэўнены, што большасць наших слухачоў, гледачоў, яны таксама знаходзяцца ў Беларусі, ім цікава таксама слухаць тое, што звязана з тым, што там адбываецца, ну на паўсядзённасць, гэта так ці інакш уплывае на іх жыццё, а планы па знішэнні рэжыму, па там вяртанні законнасці, там што ён там яшчэ прапановвае стварэнне арміі, гэта канешне ўсё добра. Я не думаю, што калі сапраўды такія планы хтосьці будзе рыхтаваць, і гэта будзе цэлымі днямі абмяркоўвацца ў эфіры Еўрарадыё. Гэта нават не вельмі добрая ідэя рабіць гэта публічна, калі сапраўды ты рыхтуеш сур'ёзныя нейкія планы. Таму я думаю, что пры ўсёй павазе, але сапраўды неяк ўсё ж таки трэба с адной тэмы каментатарам саскакиваць, ну ўсё ж таки спрабаваць глядзець шырэй, хотя конечно і гэтае абмяркоўваць трэба, наколькі гэта у эфирах, ну это ўжо іншае пытанне. Давайте звернемся да тэмы пакістанскіх мігрантаў працоўных.
для чыноўнікаў гэта выйсце з сітуацыі ці што, вот як увогуле гэта бачыцца з боку мясцовага кіраўніцтва? З аднаго боку, ну мы шмат гаворым, эканамісты гавораць пра недахоп працоўных рук, шмат людзей з'ехала там що таки і то і гэта, і тут на тебе працоўныя руки, прычым абяцаюць, што высокакваліфікаваныя прыедуць сем'ямі і гэтак далей. Ведаеце, я думаю, што старшыня баранавічскага гарвыканкаму, калі пачуў, што яму завязуць шмат пакістанскіх супрацоўнікаў, ён за галаву схапіўся. Канешне, з вуснаў Лукашэнкі там на сустрэчы там з прэм'ер-міністрам Пакістана гэта гучала як добры лозунг. А калі перайсці ў практычную плоскасць, як кажуць, і мясцовыя ўлады за гэта будуць адказныя, дзе гэтых людзей размясціць, як іх уладкаваць на працу, каб яны там нічога не нарабілі. Гэта складаныя пытанні, і Лукашенко паглыбляцца ў іх не будзе. Ён паставіў задачу, все падпрыгнулі, пабежалі выконваць. А як выконваць, калі няма на гэта рэсурсу, калі незразумела як гэта рабіць, калі ніхто не ведае, што рабіць з такой колькасцю працоўных мігрантаў і якая якасць іх прыедзе, ці прыедуць яны ўвогуле, бо сапраўды пытанне складанае. Я вось думаў пра гэта сёння з эканамістамі нашымі раіўся. Ну, якую праблему спрабуе вырашыць такім чынам Лукашенко? Ну, зразумела, праблему недахопу працоўных рук. Ну, окей. Але мы бачым іншую тэндэнцыю. Мы бачым, напрыклад, у Брэсце акумулятарны завод пайшоў у прастой. На мазе пытанні. Сам Лукашенко кажа, у нас пытанне са збытам прадукцыі ў Расію, бо рынок захопліваюць кітайскія тавары, а калі што будзе паляпшэнне адносінаў са Злучанымі Штатамі Амерыкі, Расіі, то і можа і амерыканскія тавары пойдуць на расійскі рынок. Гэта будзе змяншаць беларускі экспорт на расійскі рынок. А беларуская эканоміка экспорта арыентаваная, то магчыма, зараз пытанне не ў тым, што недахоп працоўных рук. Гэта пытанне, можа, было год таму, паўгады таму, калі на ваенку працавалі, быў велізарны там заказ, і санкцыі там вельмі працавалі, і на расійскі рынок можна было ўсё прадаваць, і ўсё будуць з рукамі-нагамі адбіраць. А зараз сітуацыя змянілася, і пакуль гэтыя пакістанцы прыедуць, пакуль гэта ўсё будзе арганізавана, ім, па-першае, можа, і працы не будзе. Ці тады прыйдзецца звальняць беларусаў зноў, і не тых, хто, як яны кажуць, БЧБшнікі, а ўжо тых, хто і падтрымліваў уладу. Ведаеце? І гэта велізарная праблема і для мясцовых уладаў будзе, для і саміх беларусаў. Я ўпэўнены, што нават тыя, хто зараз там працуюць на гэтых заводах, пасля выказвання ў туры, што вы, беларусы, глядзіце, прыедуць пакістанцы, будуць лепш за вас працаваць, а вас всех пазвальняем, ну, можа, хтосьці галаву ўключыць, што калі учора, да, БЧБшнікаў выганяюць, то сёння ці заўтра, да, прыйдуць уже выганяць вас. Бо вы там не так працуеце, як трэба, ці вельмі вялікую зарплату падрабуеце. Вось пакістанцы добра за меншае будуць працаваць. А ўсё роўна праблему, балезнь не вылечыць. Экспорт праз гэта не павялічыцца. Вось я думаю, што гэта выкліча і як у номенклатуры пытанне, што з гэтым рабіць, і ў грамадства, і я думаю, што гэта такое памылковае, ну, то бок, складаную праблему паспрабавалі вырашыць самым простым папулістычным спосабам, а працаваць гэта не будзе. Гэта толькі прынясе для Беларусі, ну, я не думаю, што гэта будзе ў плюс. Ну і па-другое, чаму Беларусь развівалась, чаму там было добра? Ну, таму што Беларусь, он все роўна хоча, каб яго краіна расцвітала, каб было ўсё добра, каб можна было прыехаць там з працы домой, там, да, схадзіць у краму, ці там на выходных з сябрамі, там, з сям'ёй паехаць у сваю вёску, там, шашлыкоў пажарыць, да, штосьці такое. Таму ён спрабаваў рабіць гэта ўсё лепш. Таму і краіна лепш станавілася. А калі ты береш тых, хто хацелі жыць у гэтай краіне, развіваць і выбудоўваць яе для сябе, ты іх выціскаеш, і на іх месца прыязджаеш проста наёмных супрацоўнікаў, не будзе развіцця, не будуць гэтыя людзі інвеставаць у Беларусь. Гэта как бы велізарная праблема, і гэта не звязана там ці то пакістанцы, ці іншыя мігранты. Не стварае беларуская эканоміка умоваў для таго, каб то бок пытанне ж у чым? Чаму у Польшу, напрыклад, шмат едуць мігрантаў, да, і там працоўных, эканоміка расце, экспорт расце, таму не хапае рук працоўных. А ў нас іншая сітуацыя. У нас эканоміка паціхеньку скукожваецца, бо некуды гэта ўсё дзяваць. У гэтым пытанні яны не тую праблему не тымі крокамі вырашаюць. І зноў гэта ўсё вядзе да таго, што нашу любімую Беларусь, якую любяць як і там паплечнікі Лукашенка, да, якія за яго там галасавалі, як і мы, ну,
гэта ёй дрэнна. Вось яго палітыка вядзе да таго, што Беларусь становіцца той краінай з кожным днём, у якой горш жыць. Вось у чым пытанне галоўнае. Чаму тут таксама скукожваецца, таксама пашыраецца. Вот мы учора абмяркоўвалі з эканамічным аглядальнікам Андрэем Махоўскім, што глядзіце, будуецца новы там ці цэх, ці нават завод цэлы па вытворчасці халадзільнікаў, па вытворчасці мазаў, аўтобусаў, відаць, вот, там хутка вельмі гараць, поэтому трэба шмат аўтобусаў вырабляць. Так працаваць няма каму, так нормально, вот не скукожваемся, а наадварот пашыраецца. Добра, вуп-то будзе расці, можна піраміды будаваць. Давайте піраміды будаваць, вуп будзе расці. Так мэта якая? З халадзільнікаў? Не, сэнс у тым, што піраміды не купляй. Каб іх куплялі, трэба, то добра, можна развіваць. Гэта ўсё патрэбна развіваць, калі ёсць спрос. Канешне, Лукашенко, я думаю, разлічвае, што рана ці позна, можа быць, ці ўрад, там, я не ведаю, нават, можа, не ён, урад, што сітуацыя зменіцца і нашы там халадзільнікі будуць патрэбныя. Так гэта ж трэба, можа, стратэгічнае бачанне, яно патрэбна. Але пакуль выглядае так, што гэтыя халадзільнікі будуць стаяць проста на складах, у першую чаргу, бо іх ніхто не купляць, ці ўвогуле, проста іх прыйдзецца потым выкінуць. Яны будуць непатрэбныя праз 3-5 год, уже выйдуць новыя халадзільнікі, гэтыя куды дзяваць. Тут трэба, я разумею, што там эканамісты, ацэнкі робяць і гэтак далей, але яны ж усё роўна прыносяць потым Лукашэнкі гэтыя паперкі, і ён бачыць цифры, а не рэчаіснасць. Рэчаіснасць трохі можа быць іншая. Чаму простой сыходзяць заводы? Артём, вот мне просто цікавы такі момант, вот, можа быць, вы патлумачце, я разумею, што вы там троху нават працуючы там на дзяржаўнай службе працавалі троху ў іншым накірунку, але вот уявімся, калі запрашаюць гэтых працоўных мігрантаў, ім жа абяцаюць нейкую там суму, якую яны будуць агучваць, атрымліваць. Я не ведаю, што там зараз яны там будуць абяцаць пакістанцам гэтым, якія спакойна могуць сабе, калі яны сапраўды там нейкую кваліфікацыю маюць, паехаць зарабляць грошы у Нямецчыну, у Англію, там, во Францыю, у Польшу нават тую ж самую, Польшу наўрад ці яны не едуць, чамусьці яны ўсе гэтыя эмігранты, якія валкаюцца каля мяжы польскай, яны ўсе не ў Польшу едуць, яны ўсе ў Нямецчыну імкнуцца. Але я ведаю просто дакладна, таму што мне адтуль мае знаёмыя з сярэдняй Азіі пісалі, што калі там вярбуюць на працу ў Беларусь, там ім абяцаюць рабочым да 1500 еўра заробкі. Вот, можа быць, не дагаварваюць, абяцаюць так чорнымі, там бруднымі, як это кажуць, вот ўсё такое там да выплаты падаткаў, але ў любым выпадку сума, якая была б зайздросная і для беларускага рабочага. І вось яны прыязджаюць, безумоўна, такую суму яны не атрымліваюць, але я ведаю, што ставяць, загадваюць кіраўнікам прадпрыемстваў. Я так разумею, што чыноўнікам даюць загад, каб хочаш не хочаш, але досыць высокую планку заробку для гэтых людзей, нават калі яны не вельмі кваліфікаваныя і мовы не ведаюць, але вытрымлівалі. І вот чыноўніку прыходзяць, прыязджае электрычка з гэтымі гастарбайтарамі і прыносіць паперку, загад з Мінску, што вы павінны забяспечыць адпаведны ўзровень заробку, там усё астатняе. Што рабіць? Так я кажу, вось чаму старшыня баранавіцкага гарвыканкаму за галаву схапіўся. Вось там по той самай прычыне тут тое ж самае. Будзе яму такое вось зверху прыйдзе, што з гэтым рабіць? І прадпрыемства, окей, высокія заробкі яны забяспечаць пакістанцам, тады прадукцыя будзе неканкурэнтназдольная, бо выдаткі на прадукцыю высокія. То бок незразумела, якую праблему вырашаюць. Вось у чым сэнс. Таму я думаю, што гэта не будзе задавальняць нікога. Не, умоўна кажучы, вертыкаль, не супрацоўнікаў гэтых прадпрыемстваў беларусаў, якія будуць атрымліваць менш, напрыклад. Да шмат каго. І я пакуль што я вось гэтага не разумею, я бачу толькі велізарныя праблемы, якое гэта рашэнне будуць несці для беларусаў усіх.
Наколькі наша сістэма легалізацыі яна как бы нармальная і прымальная для такой вось міграцыі. Акурат тут сёння чытаў аповед беларускі, якая выйшла замуж за турка, ну але не яна да турка паехала, а яго прывезла ў Беларусь і спрабавала, як яна там напісала, 7 колаў пекла прайшла, каб атрымаць яму дазвол на жыхарства ў Беларусі. Так вот, ну как бы чалавек ажаніўся. То есть он как бы на подставе з'яднання сям'і спрабуе легалізавацца, а вот прыязджаюць люди, пакістанцы. І вот як вот гэта пытанне, ці это у дадзеным выпадку оно не датычыцца? Ну, я не думаю, што яны будуць там пытанне там з легалізацыя насталае, але галоўнае пытанне будзе сапраўды, дзе ім жыць, дзе іх размясціць. Бо калі такая велізарная колькасць, ну ці то іх нейкія там, я не ведаю, студэнцкія абшагі сяліць, ну то бок тут трэба ж забяспечыць ім камфортныя умовы, ці не проста ж так іх прыедзе велізарная колькасць, ім кажуць, ну вось вам заробак, яны не ведаючы ні беларускай, ні расейскай мовы, ідзіце шукайце, дзе будзеце жыллё здымаць. І гэта ж, ну, велізарныя праблемы могуць быць. Я думаю, што яны будуць спрабаваць ім забяспечыць вось гэтую сітуацыю, дзесьці іх рассяліць, а гэта, прабачце, гэта ўжо вось калі кажуць там, чаму мы там крытыкуем, гэта вось самы галоўны расіст у гэтай сітуацыі, гэта Лукашенко. У тым сэнсе, што ён вось так лічыць, мы будзем плаціць ім можа нават і невялікія заробкі, расселім у іх там у нейкіх лагерах, да, можа нават да такога дойдзе, да, і вось яны будуць за нас працаваць, каб зменшыць выдаткі на прадукцыю, каб яна была канкурэнтна здольнай на рынке. Вось гэта проста выкарыстанне людзей, разуменне выкарыстання людзей. Вось беларусы такія-сякія не хочуць, яшчэ і хочуць нейкіх палітычных правоў, мы іх выцеснім, а на іх месца прывезем пакістанцаў, яны там нічога хацець не будуць. Так яны што ж людзі, яны тоже будуць хацець жыць нармальна. Вось у чым сэнс. Замяніць беларусаў пакістанцамі гэта не атрымаецца, бо яны таксама людзі. Вось у чым сэнс. А ён вельмі так, ведаеце, пячэрна разумее. Яны будуць працаваць за колькі там скажуць, бо мы іх размясцім тут. Слухай, ну вот тур з таким наездам заявіў, глядзіце беларусы, прыедуць пакістанцы, а яны ж там 50 беларусаў замяніць на вытворчасці могуць. Як пачнуць працаваць, як пачнуць гнаць гэтую, як ён там это сказаў, эту, карацей кажучы, што усіх беларусаў можа быць там і не трэба столькі на заводзе, колькі там патрабуюцца месцаў і гэтак далей, некалькі пакістанцаў гэтых заменяць все такое. Слухайте, ну калі гэтыя пакістанцы такія вялікія кваліфікаваныя как бы прафесіяналы, так чаму ім не замяніць чыноўнікам у выканкамаў, чаму не замяніць прапагандыстаў? Ну можа быць тура можа быць, ён все ж таки там, як там лічыцца, эліта прапаганды, ну яго можа быць замяніць аднаго, ну там правда ўжо нават у тэлеграм-канале Савецкая Беларусія нават называлі імя таго, хто яго заменіць. А Азаронка можна лёгка замяніць. Я думаю, что нават один пакістанец зможа адначасова одну смену на заводзе, одну смену ў прапагандзе і даст фору толькі так Азаронку. Так что сэканоміць можна лёгка. У гэтым сэнсе вельмі добрая думка. Увогуле ўсю гэту прапагандысцкую машыну можна спакойна адправіць працаваць кудысьці ў іншае месца, на іх месца пасадзіць некалькі пакістанцаў, хай працуюць. Не, ну гэта, конечно, ўсё жарты, але калі насамрэч, ну так у гэтым і сэнс. Ну, перш чым вырашаць лёсы людзей, якія працуюць на заводах, как бы туру трэба задумацца. Ну, то бок гэта ўжо, ведаеце, вось калі яны казалі, што вось мы будуем такую дзяржаву, дзе ў нас усе роўныя, а вось ён выходзіць і кажа, слухайце, беларусікі, вы там не такія, як нам трэба, нам лепш пакістанцаў, яны ж самі ствараюць вось гэту тыпу, а яны эліта. Ну вось не. Ну перш чым вырашаць лёсы беларусаў і як яны там дрэнна ці добра працуюць, ну можа сам папрацуй на заводзе. Ну, калі ж добра казаць, да, там з эфіру, што хтосьці там дрэнна працуе. Таму гэта сапраўды выклікае такое абурэнне. І я ўпэўнены, што нават ягоная гэта прапаганда, ну, ён там лічыць сябе такі умны прапагандыст даваць. Ну, гэта, канешне. Ну, калі б не падаваюцца беларусы, ну, трэба, можа, сапраўды яму там у Расію з'ехаць ці куды.
Ну Максим дадае, што дарэчы летась праз тое, што прыехалі працаваць расіяне ў Беларусь, падраслі кошты на аренду кватэр у Мінску. Ну тут уже конечно дзесьці там будуць разбірацца, шлі размовы про тое, что будзе будавацца нейкіе там інтэрнаты, арэнднае жыллё і гэтак далей. Ну планы конечно там часам бываюць вельмі добрыя. Артём, давайте звернемся до іншых тэмаў і безумоўна самая такая актыўная тэма, якую ўсё ж таки хацелася б і з вами троху закрануць, гэта сітуацыя з Мельнікавай. Тым больш што вы і ў складзе НАУ працавалі разам побач з ёй і ў каардынацыйнай радзе, і зараз вот дзякуй што вось закранем са мной хаця ж бы гэту тэму, а то ўжо ўсе адкаментавалі, нават тых, хто можа і асабіста не ведаў, велізарныя зрабілі справаздачы ці то вывады пра тое, што з ёй адбылося. Тады давайте, вот якія у вас высновы, вашыя высновы по выніку той інфармацыі, той сітуацыі, якую мы маем? Я тут буду казаць у першую чаргу не пра высновы, я буду першую чаргу казаць пра факты. Ну давайте ўсё ж таки адыходзіць ад фактаў, бо сапраўды можна розныя там канспіралагічныя версіі выбудоваць, шмат чаго можна рабіць. Але вось я супрацоўнічаў з Анжэлікай, мы з ёй шмат раіліся па пытаннях каардынацыйнай рады, супрацоўнічалі шмат у межах народнага антыкрызіснага ўпраўлення. І вось мне баліць, што ее няма. Ну тому што я я не могу сказаць, што там сяброўка, але мы былі калегі даволі блізкія ў гэтым сэнсе. І калі ім пачынаюць там розныя версіі, розныя ўкіды рабіць, ну гэта ненармальна. Ну ўкіды якія вы маеце на ўвазе? Ну розныя ўкіды, што там і напрыклад там з ёй звязваюць тыя фонды, з які з ёй не звязаны, з ёй звязваюць там шмат рознай інфармацыі цыркулюе ў сродках масавай інфармацыі, фейкавай, часам фейкавай. Вось. І ў гэтым сэнсе давайте сыходзіць з фактаў. Факты вось яны былі пералічаны. Ну мы ведаем, што яна ў лютым паляцела ў Лондан з дзецьмі. Ну гэта мы ведаем. Мы ведаем, што 3 сакавіка яе муж з'ехаў у Беларусь. Гэта таксама мы ведаем. Далей астатніх фактаў вось у нас ужо няма фактаў, што там куды яна там ці паляцела на з Лондана ці не паляцела, магчыма так, магчыма не. Вось давайте апіраваць гэтымі фактамі. Афіцыйныя органы польскія, якія займаюцца, якія перадалі гэта на вышэйшы ўзровень. Нацыянальная пракуратура вядзе надзор над гэтай справай. Гэта значыцца, што сапраўды на дзяржаўным узроўні гэтая справа яна вылучана ў вельмі важную справу, якую кантралююць на ўзроўні нацыянальнай пракуратуры. Яны не даюць афіцыйных паведамленняў. Таму што яны не хочуць, бачце, ці то фейкаваць, ці выбудоўваць гэтыя канспіралагічныя версіі. Яны ведуць расследаванні, калі будзе зразумелая сітуацыя, яны скажуць, што з ёй дзеяна і гэтак далей. Я вось бы з гэтага ў першую чаргу сыходзіў. Бо галоўнае ўсё ж такі, як для мяне, зразумець, дзе Анжэліка? Ці з ёй ўсё ў парадку? Да бог з нім, што там ужо бы неважна што, да? Галоўнае, каб яна была жыва і здарова. І што з яе дзецьмі? Дзе яны? І жывыя і здаровыя. Вось гэта две рэчы, якія мяне ў першую чаргу турбуюць. Ужо астатнія, да, гэта ўжо как бы іншая справа. Бо нават калі я чую, што кажуць дзеці ў Беларусі, як аксіом. Прабачце. Вось калі бы мы былі ўпэўнены ў гэтым, магчыма б, можа быць, яе муж мог бы фотаздымак ці відэа выкласці з гэтымі дзецьмі ў інстаграме сваім. Ці яшчэ штось. Пакуль мы не бачылі гэтых дзяцей. Трэба ж какие-то таксама доказы. Можа быць, яны і не ў Беларусі. Я вось і пра гэта таксама. Калі некаторыя рэчы, якія нам лічацца как бы аксіомай, я не ўпэўнены, што гэта так. Вось гэтыя факты, вось яны мяне турбуюць. Што тычыцца, зразумела, знікнення чалавека, які быў на такой пасадзе. Розныя плёткі з'яўляюцца. Людзі могуць гэта зразумела абмяркоўваць. Але ўсё ж такі зараз размова ідзе пра лёс чалавека. І якую я асабіста ведаю, і мне как бы часам вельмі боляча чытаць тое, што я чытаю, боляча чуць, што я там чую. Вось как бы давайте ўсё ж таки з гэтага заходзіць. І трохі прызямлімся на зямлю. Мы тут не спецслужбы, мы не разведнікі, мы не контрвыведнікі. Зразумела, што мы не можам самі весці сапраўднае расследаванне, прыйсці кудысьці там з ксівай, як кажуць, да? Не можам. Таму мы шмат звяртаемся да вось таго боку, які сапраўдна вядзе расследаванне. І вось я бы ўсё ж такі з гэтага сыходзіў.
Ну і чакаем інфармацыю, можа штосьці дадуць інфармацыю, дзе Артём, наколькі абвінавачванне, ну там типа ці выказванні наконт таго, што штосьці ўсё ж таки латушка нам не дагаварвае, там ці яшчэ хто-небудзь не дагаварвае, наколькі сапраўды ці не мы все что вы нават паглядзіце как бы там тэлеграме, да, і ці калі вось Еўрадыё заходзіць за каментарамі, ну штосьці хтосьці хавае там, не, ну все что ёсць кажам, калі было больш, то казалі бы, ну мы ў першую чаргу зацікаўлены, каб грамадства знала про тое, што адбываецца. Ну гэта вось чамусьці хтосьці лічыць, што заўсёды хтосьці штосьці не дагаварвае. Ну не. Слухай, ну ўсё ж таки калі мы кажам про тое, што спрабуюць разабрацца ў нейкіх нюансах, там выцягваць, з аднаго боку можна гэта ўспрыняць як выцягванне нейкіх дробязей, якія не маюць значэння, ці там спробы нейкім чынам там, ну я не знаю, папіярыцца там ці жаўцізны, ці яшчэ што-нибудь. З другого боку можна гэта расцэньваць так, як на нейкіх дробных фактах спрабаваць разабрацца, а можа яны дадуць ну как бы разуменне таго, што здарылася, да чаго падштурхнула там ці яшчэ што-небудзь, тому что ну там тыя ж самыя нюансы, там умоўна кажучы, а чаго яна лётала ў Лондан? Вот там нешта зараз тады, канешне, калі яна паляцела, ну захацеў чалавек паляцець, меў магчымасць паляцеў з дзецьмі. Зараз жа думаюць, ну как вот на фоне канспіралагічнай версіі, а раптам там нешта вот все ж таки было. Вот ну ёсць інфармацыя. Вот перад гэтым атлётам яна з табой размаўляла і там што-нибудь казала з гэтай нагоды, напрыклад. Ну мы размаўлялі, ну яна казала, што яна плануе паляцець у Лондан на вакацыі. Что тут такого? Чалавек паляцеў у Лондан, не ўсё паспела з дзецьмі паглядзець, што хацела, яшчэ паляціць. Ну там дзеці любяць Гарры Поттера, і яны там бывалі па месцах Гарры Поттера. Што тут такога? Ведаеце, ну гэта не выклікала такіх нейкіх пытанняў. Па-другое, ну людзі там хтосьці любіць вандраваць там, я не ведаю, у Кракаў ці у Гданьска, там Анжеліка полюбіла там Лондон, да, і спадабаўся ён, там паляцела туды. Я не бачу гэта такіх нейкіх там канспіралагічных рэчаў. Ну і па-другое, ну з ёй размаўлялі, бачыліся да гэтага. Я ніякіх такіх рэчаў, якія маглі бы казаць про тое, што з ёй адбываецца. Вось там была размова, што усім все роўна было на яе маральны стан. Ну хлусня. Ну, да, писали там, можа быць там ну хлусня. Нормальна яна была. Чалавек быў у нейкім псіхалагічным там ці маральным нейкім там, ну я не ведаю, цяжкім стане, а сябры не падтрымалі калі. Ну, ведаеце, яна зразумела, што спікерка каардынацыйнай рады гэта чалавек, якія кажуць пацафітамі. Гэта чалавек, на якога адбываецца ціск з боку рэжыму, на якога адбываецца ціск з боку сваіх калегаў па дэмакратычным руху. Зразумела, што гэта складаная праца. Але яна давала рады. Яна спраўлялася з гэтай працай, па маім меркаванні, вельмі добра. Я лічу, яна годна прадстаўляла каардынацыйную раду. І ў гэтым сэнсе я не бачу такога, што выходзіла бы за межы. Так, ну, зразумела, што стрэсы былі ад гэтых усіх пытанняў каардынацыйнай рады, але каб яна там знаходзілася ў нейкай глыбокай дэпрэсіі ці штосьці такога, і ўсе там забілі на гэта, ну, не, так не выглядала, нават выглядала, што так, яна стомленая, але гатовая працаваць далей і гэтак далей. Таму, ведаеце, ну, проста мне вельмі боляча слухаць часам спекуляцый, што вось там супрацоўнікі, калегі ёй па працы не звярталі ўвагу, як ёй было дрэнна. Ну, яна не давала такого, ну, не стварала такога ўражвання, што з ёй штосьці дрэнна псіхалагічна. Ну, часам я разумею, што бываюць розныя сітуацыі, але нават ніякіх такіх сігналаў я не пабачу. Можа, больш блізкія сябры, калі яны ў ёй былі, яны маглі б больш гэта пракаментаваць, але вось як калега, які ў адным офісе з ёй, не. Ну цалкам пагаджуся, тым больш што 20 лютага яна прыходзіла да нас на эфір і ўражанне таго, што ёй патрэбна падтрымка, ёй патрэбна нейкае там суцяшэнне там ці яшчэ што-нибудь, яна сама магла сваім энергіяй і імпэтам каго хочаш падтрымаць. Тое ж самае мы з касцюшкаўскага форуму з Гданьску адной кампаніі разам з ёй вярталіся, ехалі, і таксама как бы ніякіх такіх нават намёкаў не было. Але панначка піша: а чаму МЗС Польшчы кажа пра грошы, а вы маўчыце?
что там было вот сапраўды чаму вот все ж таки зараз як да чальца коорднацыйнай рады чаму маўчыць коорднацыйная маўчала доўгі час коорднацыйная рада з гэтай нагоды вот грашей там тых якія там былі не былі ввогуле былі ці не былі давайте разбираться як кажуць давайте разбираться па-першае гэта фундацыя фонд на які павінны там былі прыйсці грошы в Беларусь Ліберці я так разумею что как бы кіраўнічка гэта фонда была Анжеліка Мельнікова і на гэты фонд прыходзілі грошы там грантавыя для кіберпартызанаў з якімі яна супрацоўнічала і для коордынацыйнай рады я так разумею что была такая дамова яна адзіная хто кантралявала гэты рахунак на які прыходзілі грошы яна адзіная хто ведала прыйшлі нейкія грошы на гэты рахунак ці не прыйшлі у гэтым сэнс таму казаць что вось чаму вы маўчыце так я не ведаю я да гэтага фонда ніякіх адносінаў не маю як і каманда нау мы не маем дачынення да гэтага фонду вот зараз кіберпартызаны прызначылі я так разумею свайго прадстаўніка вось ён можа паглядзець что там адбывалася як я магу казаць пра нейкія грошы если я не ведаю вот... першае по-другое МЗС тэарэтычна я допускаю что МЗС мог атрымаць эту інфармацыю ад польскіх службаў спецыяльных якія ну можа быць праверылі але мы не ведалі і мы не маглі праверыць Таму ну зразумела будуць заўсёды калі грошы да гэта спекуляцыі гэта і это ж галоўная любімая тэма ўсё там грошы ну канешне грошы ну чалавек знікне нічога это там кажуць что калі што шукаеце жанчыну а у Польшцы нават кажуць о co chodzi o pieniądze Ну так і кеды не ведаеш што ходзіць то ходзі пенензы да но ёсць такая але ну нашы просто ведаеце гэта ж ну я паўтаруся все-таки прыярытэт вось у маім разуменні мы павінны вызначыць з прыярытэтамі спачатку знайсці даведацца пра лёс Анжелікі і дзяцей потым разбірацца ўжо з гэтымі грошамі што там адбыліся ці ёсць яны на рахунку ці няма ці што уже пра гэта ўжо гэта наступны крок Я разумею але зараз ну не зараз уже адразу як толькі з'явілася гэтая інфармацыя на то что увогуле на патрэбы коорднацыйнай рады нейкія грошы прыходзяць ну і в прынцыпе для структуры не маленькія грошы там скажем для жыцця чалавека под крымінальным пераследам гэта копейки але для структуры 100 тысяч что там долларов ці евро гэта нармальныя грошы і той же самый Петрухін пачаў казаць як так мы ж тут усе без заробку мы тут как бы усе на такія дабрачынных нейкіх пачатках что за грошы адкуль грошы на што грошы ну, мне тут складаней сказаць бо я так разумею гэта пытанне как бы грошаў на дзейнасць коордынацыйнай рады я так разумею аператыўную дзейнасць на правядзенне слуханняў на працу медыа каманды ці там сакратарыята вось менавіта гэтыя грошы шлі на гэта а не на заробкі чальцам коордынацыйнай рады Я думаю что вось гэты там праект які распрацоўваўся ён абмяркоўваўся у межах можа быць калі не агульнага паседжання на этапе падрыхтоўкі ў межах нарады фракцыю і там гэта магло абмяркоўвацца тое что лідар фракцыі Петрухіна не даносіць да яго інфармацыю ну я не ведаю чаму так адбываецца А у Петрухіна ёсць лідар фракцыі Ну я так разумею он чалец фракцыі воля Ну, ён же ж там здаецца ўжо как бы так сам по сабе ці не ну, і, как бы юрыдычна з юрыдычнага пункту гледжання у нас толькі адзін пазафракцыйны дэлегат а пакуль ён фармальна чалец фракцыі воля мог бы запытацца можа той бы данес інфармацыю ці запытаў бы ў нарадзе фракцыю ну, калі ты хочаш разабрацца то ты паспрабуеш разабрацца але калі у цябе іншая мэта да накінуць як кажуць ну так зразумела вось таму я тут у гэтым сэнсе думаю что просто мэта іншая не разабрацца накінуць Вось А калі вось разбірацца да я думаю что на этапе падрыхтоўкі гэта ўсё абмяркоўвалася і гэта ўсё ж таки такая тэхнічная дзейнасць коордынацыйнай рады а не заробак е чальцам Можа быть таксама давалі каментары але Мне падаецца что ён не зусім поўны калі выйшла артыкул на выданне Жэч Паспаліта про тое что ну нібыта там нідзе не працавала за што жыла незразумела нау далі каментар что яна ўсё ж таки як чалец народного антыкрызіснага ўправлення заробак атрымлівала але ці поўная гэта інфармацыя потому что я ну можа я памыляюся но мне было такое ўражанне яна сама здаецца казала мне что яна працуе ў IT что яна мае добры заробак сама
і таму вось как бы так. Ну ведаеце, я магу сказаць толькі пра нашу каманду. Ну яна атрымлівала заробак у нау. Ёй была там, ёй был заробак. Вось пра гэта я магу сказаць. Тое, што яна нідзе не працавала, я не ведаю, хто сказаў. Магчыма, яна яшчэ на аутсорс, да, дзесьці падпрацоўвала ў IT. Я дапускаю гэта, там можа нейкія праекты, можа яшчэ штосьці. Я гэта цалкам дапускаю. Таксама я думаю, што у кіберпартызану можна запытацца, ці атрымлівала яна там заробак ці не. Ну то бок гэта просто, прабачце, непраўдзівая інфармацыя, што яна нідзе не працавала, але ў яе былі грошы. Ну гэта неправда. Наколькі ўсё-таки, наколькі я разумею, што вы там не былі ўжо надта блізкімі сябрамі, але калегамі, не шмат часу працавалі побач, наколькі яна была імпульсіўнай, наколькі яна могла, ну умоўна кажучы, страціць галаву ад нечага. Я не про тое, что там закахалася і некуды зляцела там по вялікім каханні, але можа быць некая пагроза некаму блізкаму, што прымусіла яе, не звяртаючы увагу на пагрозы, на пагрозу свайму, там можа быць жыццю, кінуць усё і кінуцца, спрабуючы некага там нешта ратаваць. Ну, ведаеце, мне складана сказаць у тым сэнсе, што я ўсё ж таки думаю, што яна чалавек эмацыйны, але даволі разважлівы. Але яна, ну, не проста там эмоцыі, а все ж таки яна і разважлівы чалавек, думала і розныя там падыходы выпрацоўвала да розных праблемаў. Таму мне падаецца, я не думаю, што вось гэта было такое, как бы, я дапускаю, што могло быць. Мог быць ціск, мог быць все, што заўгодна, бо все ж таки, ну, чалавек на пасадзе спікеркі каардынацыйнай рады, а каардынацыйная рада — гэта інстытуцыя, якая мае, ну, как бы аднаўляльную абранасць, яна абіраецца, яна узабнаўляемая інстытуцыя. Ну, таму па ёй будуць біць і будуць спрабаваць знішчыць. Гэта цалкам лагічна для знішчэння інстытуту. Таму людзі, якія займаюць пасаду ў каардынацыйнай радзе, яны будуць на, як кажуць, на прыцэле. Таму я думаю, што ціск на яе мог адбывацца. Наколькі яна так магла зрабіць, ну я ж не ведаю, што там, ведаеце, чым маглі ціснуць. Таму я ўсё ж таки думаю, што яна, ну, мне складана сказаць, шчыра кажу, яна ўсё ж таки была разважлівы чалавек. Не гледзячы на тое, што эмацыйна, яна бы падумала. Я думаю, што ўсё ж таки тут, калі ціск і быў, то вельмі такі, ну, складаная сітуацыя. Артём, давайте, может быть, яшчэ тут, завершаючы паціху нашу размову, звернемся па будучае каардынацыйнай рады. Таму што мы з вами не глядзелі зараз эфір Кныровіча, які быў вот перад нашим выхадам у эфір, але наши гледачы кажуць, што, я цытую, Кныровіч заявіў, што трэба новага спікера выбіраць праз месяц. Ну і гэтак далей, гэтак далей. Дзесьці на мінулым тыдні, здаецца, у нас у эфіры гаспадарня Роза Турарбекова таксама казала пра ўсё ж таки неабходнасць нейкім чынам вось гэтую сітуацыю вызначыць, правесці выбары там ці ўсё ж, таму што Стася Гліннік, віцэ-спікерка, ну не можа, как бы так вот просто так узяць і застацца на пасадзе спікера, замяніць Анжаліку. Як вам падаецца, гэта накідыванне, таму што вось наши гледачы вот такімі выказванні Кныровіча абураюцца, што, маўляў, як так, ну не можна так казаць. Як гэта мусіць быць, як там па працэдурных пытаннях? Вось, да, во мне зараз будзе казаць бюракрат. Ёсць рэгламент працы каардынацыйнай рады. І там ёсць пункт менавіта звязаны з тым, што калі спікер не можа цягам 3 месяцаў выконваць абавязкі спікера, то яго паўнамоцтвы пераходзяць да віцэ-спікера. І вось там наступны крок, ці то віцэ-спікер застаецца, ці то таксама сыходзіць у адстаўку з пасады спікера, якая яму перайшла, ці, напрыклад, там да таго моманту, пакуль перайшла гэтыя паўнамоцтвы, тады адбываюцца новыя выбары. Вось ёсць рэгламент. Згодна з рэгламентам я дапускаю, што сапраўды вось праз 3 месяцы з таго моманту, як Анжеліка не можа выконваць абавязкі спікеркі, можа быць па рэгламенце
ці то пераход яе паўнамоцтваў да Стасі, ці то калі яна не жадае займаць гэтую пасаду, будуць новыя выбары. Зразумела. Ну што ж, здаецца, усе актуальныя пытанні закранулі. Адзінае, што я звярну увагу, што апошнім часам вы у кампаніі з Павлом Латушкам ці Павел Латушка ў кампаніі з вами, тут уж вы там самі разбіраеце, але вельмі шмат робіце сустрэч, ладзіце і самі запрашаеце і ездзіце некуды. От калі браць там самую апошнюю, што я бачу у тэлеграм-канале Народна антыкрызіснае ўправленне, на які я таксама раю усім подписывацца, у вас была сустрэча з дырэктарам Польскага інстытута міжнародных адносін. Ну і там аналітык Ганна Дынер, дарэчы, выдатны аналітык польскі, ну і гэтак далей. Абмяркоўвалі важныя таксама пытанні будучыні і Беларусі, падтрымкі і ўсё астатняе. Калі вот браць вот шэраг за апошні там тыдзень-два сустрэч, якія вы ладзілі, што самае адметнае, што самае значнае для беларускага пытання? Ведаеце, з такога практычнага пункту гледжання лічу вельмі важным тое, што мы сустрэліся з прадстаўніком Еўрапарламента у Польшы і ўзнялі пытанне ўсё ж такі Анжэлікі Мельнікавай. Ну, то бок, каб ён запэўніў нас, што праінфармуе Роберту Мецолу. У гэтым сэнсе гэта важна. Гэта так інстытуцыйна працаваць з тым, каб трымаць гэтае пытанне на палітычным таксама ўзроўні, каб выканаўчыя структуры, праваахоўныя органы не спрабавалі завалакіціць гэтую справу. Таксама, што тычыцца гэтай сустрэчы, вельмі важна было тое, што выпрацоўваць далейшыя практычныя крокі па тым, каб рэалізоўваць мемарандум па супрацы дэмакратычных сілаў з еўрапейскім парламентам, каб імплементаваць там нашыя падыходы да міграцыйных пытанняў і гэтак далей. Я думаю, што гэта вельмі важна. Ну, я, можа, тут скажу не толькі пра гэтыя сустрэчы, а анансую, што нягледзячы на тое, што, рэжым б'е па нас, вось мы разумеем, і ціск народных адбываецца, і прыходзіць з обшукамі, рознае адбываецца. Мы разумеем, што нягледзячы на то, які фон зараз цыркулюе, мы працу сваю не спынім. Вось будуць навіны, спадзяюся, бліжэйшым часам у пытаннях адказнасці, прыцягнення да адказнасці рэжыму Лукашэнкі, яго асабіста, навіны па нашай вось супрацы з адвакатамі польскімі, якія ведуць працы па тым, каб 15 людзей, якія пацярпелі ад дзеянняў беларускіх сілавікоў. То бок гэта праца па, як кажуць, вось там Владзімір Кісляк казаў пра аднаўленне справядлівасці, не такім чынам, як ён сабе гэта разумее, але праца па аднаўленні справядлівасці, па вяртанні законнасці, пусть у міжнародным сэнсе, у міжнародным кантэксце, яна вядзецца. Яна будзе працягвацца весціся, не гледзячы на тое, што нас сапраўды спрабуюць біць, спрабуюць спекуляваць і гэтак далей. Таму, калі хтосьці думае, што вось такім чынам можна інстытуцыі знішчыць, калі будуць біць па людзях, не. У гэтым і была думка стварэння такіх інстытуцый. Людзі гэта вельмі важна, але інстытуты у гэтым сэнсе, яны дадуць магчымасць існаваць сістэме, структуры, той самай дэмакратычнай альтэрнатыве са сваім бачаннем будучыні Беларусі, альтэрнатыўным ад таго, як бачуць там у Лукашэнка асабіста. Інфармацыя вот акурат таки зараз з'явілася, гэта пра бачанне Беларусі з таго боку. Аб'явілі экстрэмісцкім фармаваннем YouTube-канал «Чеснок» Александра Івуліна. На фоне таго, што экстрэмісцкім фармаваннем аб'явілі ксяндза Вячеслава Барка, я ему таки написал, что ніколі у вас не сумняваўся, але не чакаў, что вы ўсё ж таки цэлым фармаваннем акажецеся. Да гэтага аб'явілі таксама экстрэмісцкім нават не буду характарыстыкі даваць, але такой чат рэфарматараў і рэфарматарак, то есть вот там нават пажартавалі з гэтай нагоды, што вот гэта прызнанне чата экстрэмісцкім стала апошнім цвіком у спадзевы на нейкую адлігу. Пажартаваў Рыгор Астапеня, які казаў, што можа будзе адліга, трэба гэтаму спрыяць. Не надо злаваць дзеда, каб адлігу не адмяніў. Бачыце, не будзе адлігі, не будзе, вось забілі цвік. Але вот як вы бачыце, як вам бачыцца, спадзевы на адлігу нейкую захоўваюцца?
Можа гэта самы цёмны момант ночы перад рассветам. Як мы абмяркоўвалі раней, не выглядае так. І мы бачым вось візіт Нарышкіна, таксама гэта недобрая навіна, як кажуць. Гэта тое, што можа пасля гэтага можа штосьці дрэннае адбыцца, напрыклад, прызнанне рэфарматараў экстрэмісцкім. Але калі не жартаваць, глядзіце, міграцыйны крызіс. Бачым, ён працягваецца. Рыторыка Александра Лукашэнкі, якая датычыцца Польшы, і рыторыка прапагандыстаў, якая датычыцца Еўропы. Яны кажуць, еўрапейцы 28, Даніловіч кажа, гэта дэпутат. І гэта гісторык, якія ж на нашу зямлю прыйшлі 28 еўрапейскіх краінаў пад сцягамі нацызму. Гэта ж чалавек, які разумее, што ён кажа. То бок пайшоў наратыў антызаходні, антыеўрапейскі, антыпольскі, а гэта сведчыць пра тое, што калі Еўрапейскі Саюз выступае і заклікае да нейкай адлігі, да, зменшыць рэпрэсіі, зменшыць ціск на беларускае грамадства, калі ідзе антызаходная рыторыка, не будзе гэтай адлігі, не будзе. Пакуль не выглядае так. Я думаю, што наступнае в акно магчымасцяў тэарэтычнага змену больш-менш курсу Лукашэнкі на больш мяккі, як кажуць, яно можа адбывацца толькі калі адкрыецца акно магчымасцяў для зноў перамоваў па ўкраіне. Пакуль мы бачым, што гэтага не, пакуль мы бачым нават і Амерыка хоча ўмыць рукі, бо разумее, што нічога не зрабіць. Я думаю, што бліжэйшы час не трэба чакаць ні адлігі, не трэба чакаць змягчэнняў палітыкі рэжыму. Агрэсіўная палітыка знешняя будзе працягвацца, а ўнутраняя рэпрэсіўная, як мінімум, не тое, каб зменшыцца. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба развітвацца. Я нагадаю, што з намі в эфіры быў намеснік кіраўніка народнага антыкрызіснага ўправлення і намеснік прадстаўніка па транзіце ўлады аб'яднанага пераходнага кабінета, сябра каардынацыйнай рады Артём Брухан. Дзякуй вялікі, усім да сустрэчы. Ну і хацеў бы яшчэ раз нагадаць вам усім, подписывайтеся на сацыяльныя сеткі як НАУ, так і аб'яднанага пераходнага кабінета, ну і каардынацыйнай рады. Ёсць, дарэчы, там і свой тэлеграм-каналы у спіса Латушкі і у руху за свабоду, таму таксама раю чытаць навіны, каб быць у курсе, а не толькі там нешта, нейкія чуткі даходзілі. Ну, не ведаю, там раіць подписываться на YouTube канал Павла Латушкі не буду, таму што тут не Павел Латушка, а яго намеснік, хаця... Але я там бываю. Да, таму, хаця можете подписаться, таму што і Артём там таксама бывае, яны там на дваёх з Пал Палычам нейкія тэмы абмяркоўваюць і раскладваюць па палічках, так што часам даволі цікава і актуальна. Ну і YouTube канал Еўрарада і наш новы YouTube канал Навокал. Подписывайте, ставьте свои падабайкі і да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна. Сябры, праект Беларусь Tomorrow яднае прадукцыю шматлікіх беларускіх медыа, і яго ўжо можна глядзець са спадарожніка. Як гэта зрабіць, шукайце ў апісанні да нашага відэа.